Дзяржаўтаінспекцыя Гомельскай вобласці з сённяшняга дня па 7 кастрычніка правядзе комплекс прафілактычных мерапрыемстваў «Сустрэчная паласа». Будуць арганізаваны рэйды, накіраваныя на выяўленне і спыненне парушэнняў правілаў абгону і выезду на паласу сустрэчнага руху. У ДАІ паведамілі, што з пачатку года ў рэгіёне за выезду на сустрэчку загінулі 15 чалавек і 34 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці.